Галоўнае ўправленне ідэалагічнай работы, культуры па справах моладзі Брэсцкага аблвыканкама прааналізавала вынікі сумеснай работы ідэолагаў, прадстаўнікоў культуры і моладзі. Удзел у работе калегі ўзялі намеснік міністра культуры Беларусі Васіль Чэрнік і памочнік прэзідэнта Беларусі галоўны інспектор па Брэсцкай вобласці Дмітрый Гобараў. Калегія абласнога ўправлення пачалася з урачыстай ноты. Граматамі за ўклад у развіццё культуры Беларусі Міністэрства культуры ўзнагародзіла прадстаўнікоў абласной і гарадской улады за падтрымку культурных праектаў у 2015 годзе. Ганаровага звання мецэнат Рэспублікі Беларусь удастоены індывідуальныя прадпрымальнікі і прыватныя прадпрыемствы рэгіёна. 2015 год быў асабліва адказны для ўсіх структурных падраздзяленняў галоўнага ўправлення. Ён праходзіў пад знакам 70-годзя вялікай перамогі моладзі і важнейшай палітычнай падзеі выбару прэзідэнта рэспублікі. Удзел у выбарчай кампаніі прыняла больш за 90% насельніцтва. Асабліва яркім на культурныя падзеі мінулы год стаў і для Брэста, культурнай сталіцы Беларусі 2015-га. У цэлым, увогуле, калі даць адзнаку дзейнасці ўстаноў культуры Брэсцкай вобласці, хачу адзначыць тое, што Брэсцкая вобласць, яна добра справілася з тымі заданнямі, якія былі пастаўлены перад ёю ў 2015 годзе. Думаю, што і 2016 год, год культуры, у вас таксама будзе вельмі шмат мерапрыемстваў, якія будуць праведзены на дастаткова высокім узроўні. Ну, а Міністэрства культуры са свайго боку акажа неабходную дапамогу ў правядзенні тых ці іншых мерапрыемстваў. Ёсць мерапрыемствы, дзе мы можам аказаць фінансавую дапамогу. Яшчэ адна важная задача – якаснае інфармаванне насельніцтва пра СМІ. Па выніках года расце папулярнасць раённых газет. Пачынаючы са снежня мінулага года ў жыхароў Брэшчыны з'явіўся свой рэгіянальны канал. «Беларусь-4 Брэст» – гэта звыш 16 гадзін тэлевізійнага эфіру ў суткі аб гісторыі, эканамічным, грамадска-палітычным, культурным і спартыўным жыцці нашага рэгіёна. Адной з галоўных задач ідэалагічных работнікаў была і застаецца інфармацыйная работа з працоўнымі калектывамі. В 2015 году работа идеологической вертикали области, учреждений культуры и структур, работающих с молодежью и средствами массовой информации, была сориентирована на поддержание стабильности и согласия общества, широкое информированное население по актуальным вопросам жизнедеятельности страны и области, адекватное восприятие решений, принимаемых органами власти для ответов на имеющиеся проблемы, создание творческой и разнообразной культурной среды, формирование патриотизма и нравственности в молодежных кругах. Не менш напружаным для ідэолагаў будзе і 2016 год. У верасні ў Беларусі запланавана правядзенне парламенцкіх выбараў. Будуць прыняты шэраг заканадаўчых актаў. У межах года культуры ў вобласці пройдуць больш за 400 мерапрыемстваў, побач з ужо вядомымі цэлы шэраг новых. Ужо ў маю Пружанскі раён прыме ўдзельнікаў абласных святаў, эстрадны мікс і пружанскі блюз. Міжнародны фестываль духоўнай музыкі, беларускія фанфары пройдзе ў Баранвічах. Святочная пляцоўка міжнароднага конкурсу юных музыкантаў «Палескі агеньчык» стане драгічнай. Продолжение